Вас вітае інфармацыйная служба телеканала МКТБ. Я Леся Ушакова. У эфире навіны час мясцовай, галоўнае сёння. Настаўнік года Рэспублікі Беларусь. Адбыўся першы адборачны тур раённага этапа прафесійнага майстэрства педагогаў. Час для добрых слоў і заслужаных узнагарод. 80 гадоў споўнілася Мінскаму абласному цэнтру народнай творчасці. Навагодняй атмасферай святочныя пакупкі. У цэнтральным рэгіёне хутка запрацуюць калядныя кірмашы. Настаўнік года Рэспублікі Беларусь. Адбыўся першы адборачны тур раённага этапа прафесійнага майстэрства педработнікаў. Члены журы ацэньвалі відэазапісы вучэбных заняткаў і аналізавалі пісьмовае прадстаўленне вопыту ўласнай працоўнай дзейнасці. Вызначаны ўдзельнікі другога тура раённага этапа конкурсу. Абараняць гонар сваіх устаноў будуць 33 педагогі. Яны правядуць адкрытыя урокі ў незнаёмых класах і майстар-класы для калег, пройдуць тэставанне. А ў лютым пераможцы пазмагаюцца на абласным турніры «Настаўнік года Мінскай вобласці 2020. Гэты конкурс з'яўляецца сімвалам настаўніцтва краіны, яго традыцый, творчасці, інавацый і інтэлектуальнага рэсурса. Час для добрых слоў і заслужаных узнагарод. 80 гадоў споўнілася Мінскаму абласному цэнтру народнай творчасці. Гэта шматфункцыянальны цэнтр, супрацоўнікі якога імкнуцца захаваць традыцыйную культуру, развіваць аматарскую творчасць. Вядуць даследча-збіральніцкія арганізацыйна-творчыя і выдавецкія работы. Свята, прысвечанае да юбілею народнага цэнтра, прайшло ў Палацы культуры горада Маладзечна. Павіншаваць юбіляраў прыехалі кіраўнікі творчых устаноў з розных куткоў цэнтральнага рэгіёна. Сегодня к нам пришли те люди, которые действительно по достоинству оценивают то, чем мы занимаемся, и те, кто нас уважает. Потому что мы сотрудничаем очень тесно и плотно с каждым регионом нашей Минской области, и мы очень ценим каждый коллектив, каждого руководителя, каждого директора районной службы. В общем, я уверена в том, что праздник сегодня у нас удастся. Настроение у всех замечательное. Сегодня очень много хороших, теплых слов. И, наверное, это большой показатель того, хороший показатель того, что все-таки люди уважают и понимают наш труд. Уся Смалявіччына віншуюць супрацоўнікаў, работнікаў цэнтра. Мы вельмі рады, што іхная дапамога, іхныя мерапрыемствы, іхныя усмешкі, іхны удзел у нашым культурным жыцці дапамагае нам ствараць нешта новае, цудоўнае і натхняе нас на новыя творчыя праекты, ідэі і стварэння. Сёння супрацоўнікі цэнтра робяць многае, каб людзі памяталі народных майстроў, развівалі народную творчасць. Адметнасці кожнага маленькага рэгіёна Міншчыны, падтрымка аўтэнтычнасці, непаўторнасці традыцыі, захаванне унікальных традыцый і абрадаў, іх папулярызацыя, павышэнне мастацкага ўзроўню творчых калектываў вобласці, сувязь іх творчасці з мясцовымі традыцыямі. Менавіта такая асноўная праца Мінскага абласнога народнага цэнтра творчасці. Я рада, што я сёння прысутнічаю на гэтым юбілею. І шмат чаго хацелася б сказаць, каб я ўспомніла, то можна шмат кніг напісаць пра тое, што было. Хай будзе у гэтых людзей усё добра. Хай яны сэрцам працуюць і аддаюць свае сэрцы людзям. Дай Бог, каб гэта ўсё збылося. Живе народная творчасць. Профессия это уже и лад жыцця, можна сказаць. Бо хто прыйшоў у народную творчасць, хто займаецца фальклорам, рамёствамі, гэта любоў на ўсё жыццё. Калектыў цэнтра пра сваю працу папулярызуе сярод насельніцтва нашай краіны і за яе межамі традыцыйную культуру Міншчыны. Метадычную і практычную дапамогу з боку спецыялістаў установы ў рэгіёне атрымліваюць 506 клубных устаноў, за іх 186 новага тыпу. Гэта цэнтры культуры і адпачынку, дамы фальклору, дамы рамёстваў, цэнтры традыцыйнай культуры, клубы сацыяльных паслуг, маладзёжныя цэнтры і іншыя. Лістапад месяц хлапчуковы. Такі вывод зрабілі супрацоўнікі аддзела ЗАГС, рыхтуючы зводку па дэмаграфіі. Апошні месяц восені на свет з'явілася 105 маленькіх маладзечанцаў, 61 хлопчык і 44 дзяўчынкі. У асноўным гэта першыя, другія дзеці ў сем'ях. Сярэдні ўзрост мамаў і татаў па-ранейшаму застаецца ў межах 30 год. У гэтым жа ўзросце заключаецца асноўная колькасць шлюбаў. Што тычыцца паказчыка сярэдняй працягласці жыцця ў раёне, то жанчыны перажываюць мужчын у сярэднім на 20 год. Таму раім весці здаровы лад жыцця, быць уважлівымі да сябе і ўласнага здароўя.
Від на мільйон і європейський комфорт у центрі Мінська. Найбільш удало розміщені квартири у комплексі «Маяк» Мінська. Практично все жилье тут знайшло своїх господарів. З дому Гаген від відкривається на Національну бібліотеку і унікальну Сляпянську водну систему з великим парком. Треба відзначити, що домом Гаген, названим у гонор відомого французького живописця, увядення комплексу «Маяк Мінськ» заканчивается. Гэты будинок один з апошніх. Маяк Минска – уникальное место, фактически центр столицы. Новая застройка, где создана вся необходимая инфраструктура. Экология, транспорт, близость метро, а еще детские сады, школы, магазины и самый крупный в стране торгово-развлекательный центр. Дом Гаген – часть единого ансамбля, в который входит также дом Рафаэль. Два жилых здания высотой 25 этажей объединены четырехэтажным стилобатом, в котором будут располагаться кафе и рестораны, магазины и бутики, а также оздоровительный комплекс с тренажерным залом, бассейном и СПА-процедурами. Сам дом – это квартиры свободной планировки разных площадей. При этом лоджии расположены на всех жилых этажах и французские окна от пола до потолка со специальной тонировкой стекол. Лифты от всемирно известного производителя, дизайнерское лобби вместо подъезда. Рядом бульвар Пикассо, новый пешеходный центр Минска, а еще крупнейший торговый развлекательный центр страны Дана Молл, который живет сейчас предвкушением новогодних торжеств. Фотозоны, ежедневные конкурсы для детей и, возможно, самая красивая новогодняя ель. Купить квартиру в доме Гаген – это, что называется, успеть в последний вагон. Дом сдадут в августе следующего года. Квартиры даже в таком месте доступны многим семьям со стабильным доходом. Особенно если воспользоваться рядом уникальных инструментов финансирования покупки, которые предлагает девелопер. Это беспроцентная рассрочка от застройщика, а еще партнерские банковские кредиты. До 90% цены и на срок до 20 лет. Ставки привлекательны. Две программы. По первой в первый год 4,99% на год, по второй 6,99% на первые 2. Без дыму і агню. У раёне до 31 снежня бягучага года праходзіць месячнік пажарнай бяспекі. Яго мэта – стабілізацыя аператыўнай абстаноўкі з пажарамі і зніжэнне рызыкі гібелі людзей ад знешніх прычын. Падчас мерапрыемства прадстаўнікамі назіральных камісій супрацоўнікамі ГРАНС будуць праводзіцца агляды жылля адзінокіх і адзінока пражываючых пажылых грамадзян, інвалідаў, мнагадзетных сем'яў, асоб, якія пражываюць у тым ліку ў ведамасных кватэрах. 10 снежня раённы аддзел следчага камітэта запрашае выпускнікоў устаноў адукацыі горада Маладзечнай раёна на дзень адчыненых дзвярэй. Сустрэча пройдзе ў 10 гадзін раніцы па адрасе горад Маладзечна, вуліца Прытыцкага, 23. Старшы следчы раскажа наведвальнікам о працы, мэтах і задачах следчага камітэта. Для выпускнікоў будзе арганізавана экскурсія па будынку. Яны ўбачаць пакой допыту і пакой апазнання. Такія сустрэчы дапамагаюць моладзі даведацца больш о працы следчых, вызначыцца са сваім жаданнем у будучыні стаяць на варте справядлівасці, закона і айчыны. Затрымалі па гарачых слядах. Па дапамогу ў міліцыю звярнулася 59-гадовая жыхарка аграгарадка Ляхновічы. У дома, які жанчына выкарыстоўвае падачу, зламыснік разбіў аконнае шкло і вынес слоікі з закаткамі і спиртное. Супрацоўнікі РАУС установілі, што да крадзяжу мае дачыненне 36-гадовая жыхарка адной з суседніх вёсак. Затрыманая не стала адмаўляць сваё дачыненне да крадзяжу. Яна прызналася, што шукала месца для начлегу. Па дадзенаму факту узбуджана крымінальная справа. У біяграфіі жанчыны ўжо ёсць судзімы за маёмасныя злачынствы, паведаміла афіцыйны прадстаўнік Маладзечынскага РАУС Юлія Крук. Дед Мороз і Снягурка таксама плацяць падаткі. Падатковай інспекцыі нагадваюць, збор павінны заплаціць тыя, хто збіраецца працаваць у вобразах казачных персанажаў. Да пачатку ажыццяўлення дзейнасці фізічным асобам, што аказваюць такога роду паслугі, трэба звярнуцца з апавяшчэннем у падатковы орган. Яно можа быць прадастаўлена ў пісьмовай форме або ў электронным выглядзе. У ім неабходна паведаміць пра від дзейнасці, перыяд і месца ажыццяўлення. Рэгістравацца ў якасці індывідуальнага прадпрымальніка не трэба. Сума збору, якая падлягаецца выплаце ў бюджэт, вылічваецца і прад'яўляецца падатковым органам на падставе пададзенага дакумента. Акрамя таго, у інспекцыі нагадалі, што пры выяўленні фактаў вядзення дзейнасці без выплаты адзінага падатку неабходна будзе выплаціць яго па дзеючай стаўцы. Пры паўторным парушэнні стаўка будзе павялічана ў 5 разоў. Пры наяўнасці права на льготу, напрыклад, статусу шматдзетнай сям'і, дасягнення пенсійнага ўзросту або наяўнасці групы інваліднасці да стаўкі адзінага падатку будзе ўжывацца льгота 20%, а пры наяўнасці адначасова двух падстаў 45%. Навагодняя атмасфера і святочныя пакупкі. У цэнтральным рэгіёне хутка запрацуюць калядныя кірмашы. Распродаж тавараў па зніжаным кошце, шматлікія акцыі дэгустацыі. Такімі абяцаюць быць святочныя базары.
У маладзішні рэгіянальны кірмаш пройдзе 21 снежня. Гандаль разгорнецца на вуліцы Прытыцкага на пешаходнай зоне. Жыхары і госці нашага горада змогуць набыць мясную малочную прадукцыю, кулінарныя і кандытарскія вырабы, прамысловыя тавары, ёлачныя цацкі, сувеніры, падарункі і іншыя тавары святочнага асартымента, вырабы майстроў народнай творчасці. Акрамя рэгіянальнага кірмашу, гандаль пройдзе на ўзроўні раёна. Пачынаючы з 14 снежня да 5 студзеня штотыднёва па суботах і нядзелях на вуліцы Прытыцкага будуць працаваць гандлёвыя кропкі. Калядныя кірмашы карыстаюцца попытам у пакупнікоў, бо ў адным месцы можна набыць патрэбныя для свята тавары. Акрамя шырокага асартымента наведвальнікаў чакае забаўляльная праграма для дзяцей і дарослых. На гэтым выпуск завершаны. Адразу пасля рэкламы падрабязны прагноз надвор'я. Добрых вам навін і да сустрэчы!